Нарэшце мы пабачыліся. Я таксама вельмі радая. А яшчэ ты выбраў вельмі файнае месца. Дзякуй. Мне тут не падабаецца, тут смярдзіць і ўсё ліпкае. Прабач, а ты хто? Я перакладчыца. Ясна, ну... Я так рады, што мы замычыліся. Ты вельмі прыгожая. Так, здорава. Дзякуй Богу, у жыцці ты выглядаеш гэтак жа, як і на фота. Я пераблытала цябе з больш прывабным мужиком на тваіх фотках. Але калі шчыра, я свайпнула выпадкова. Крыху перабрала і закранула лакцём. І вось мы тут. То бок табе больш спадабаўся мой бацька? Я з ім на маіх фотках. Кім ты працуеш? Ай, ну ведаеш, і там, і сям, фрыланшу крыху. Я не хачу табе расказваць, кім я працую, бо я яшчэ не зразумела, выклікае, што мяне агіду або цікавасць. У сэнсе, я што, такі страшны? Не. Так і ёсць. Так. Хутчэй за ўсё ты ташчыся адног. Адкуль яна ведае? А чым ты займаешся? Колькі ты зарабляеш? Ну, я працую інжынерам. І я ўдзельнічаю ў адным сакрэтным праекце, дзе мы распрацоўваем новую форму для фарбы. Толькі ўяві. Вось кім я працую, так, і мне, дарэчы, вельмі падабаецца. Кожны дзень я прыдумваю, як сумясціць гэтыя бляшаначкі, ведаеш, гэта так цікава! Здорава. Вау, якая нудная хрень. Гэта, пэўна, самае нуднае, што я калісьці чула. Заткніся, забі зяпу. Ладно. Ну, давай тады штосьці закажам, я плачу. Ой, ты не мусіш, але дзякуй. Ты мусіш гэта рабіць. Дзякуй. Што ты хочаш? Не ведаю, выбер сам. І не ўздумай памыліцца, Казеліна. Я уважліва праштудыравала ўсё меню дома і выбрала сярод усіх толькі 3 стравы, якія я б хацела. Наша наступнае спатканне будзе залежаць ад таго, угадаеш ты або не. І ведаеш што? Гэта ні разу не салата. Ясно. Я пра салату і не думаў. А што наконт бульбы па-вясковаму? Яна тут даволі смачная. Ой, выбач. Усё добра, нешта важнае? Я маці адказваю. Гэта мой запасны хлопец. На выпадак, калі нічога не выйдзе. Напісвае мне ўсялякія брудныя рэчы і хутчэй за ўсё я адсюль звалю. Бо з ім мне будзе весялей, чым з табой на гэтым абыштошным спатканні. Ой, маці піша, што яна захварэла. Я мушу ехаць да яе. Ён вельмі гарачы і я хачу саскочыць. Дарэчы, можаш падкінуць мяне да шпіталя, там моя маці. Недалёка ад шпіталя жыве той хлопец. І я думаю, табе бракуе яек мне адмовіць, і я проста гэтым скарыстаюся. Так, добра, адвязу. Толькі колу дап'ю. Дзякуй. Ты што, пяліўся на мае цыцкі? Не. Пяліўся? Так. Так.